Новыя падрабязнасці ў справе са знойдзеным каля Лепеля трупам жанчыны. Напад з ножом на падлеткаў на Магілёўшчыне. Як вялікую угоду ЗША бачыць Лукашенка і ці атрымае еўразвяз новага Орбана ў Балгарыі. Пра гэта і не толькі ў кароткім выданні навінаў панядзелка 20 красавіка на Белсаце. Пачынаем. Смерць жанчыны, цела якой днямі знайшлі ў лесе ў Лепельскім раёне, папярэдне носіць крымінальны характар. Следчы камітэт па Віцебскай вобласці распачаў крымінальную справу за забойства. Праахоўнікі высветляць абставіны здарэння, аднак асобу загінулай пакуль яшчэ не выявілі. На выгляд жанчыне ад 18 до 40 гадоў, рост каля 170 сантыметраў. Усіх, хто валодае інфармацыяй пра здарэнне ці чыя знаёмыя падыходзяць пад апісанне і лічацца зніклымі або не выходзяць на сувязь, просяць паведаміць на нумар 102 альбо на кругладзённую лінію УСК па Віцебскай вобласці. 5 чалавек трапілі ў шпіталь у выніку дарожна-транспартавага здарэння непадалёк Магілёва. Сярод пацярпелых 3 дзяцей. Аварыя адбылася ўчора ў дзень на трасе М8 непадалёк вёскі Князеўка. 47-гадовая кіроўца легкавіка «Нісан» пры выездзе з другаснай дарогі не надала прыярытэту «Форду», які ехаў па галоўнай. У выніку сутыкнення пацярпеў 32-гадовы кіроўца «Форда» і ягоная жонка, а таксама 3 дзяцей – 6, 9 гадоў і немаўля. Усіх даставілі ў шпіталь. У ДАІ асобна адзначаюць, што дзеці былі ў спецыяльных фатэлях і прышпіленыя пасамі бяспекі, што дазволіла пазбегчы трагедыі. Вулічны канфлікт перарос у панажоўшчыну. У Вейні Магілёўскай вобласці мужчына напаў з ножом на групу падлеткаў, якія, на ягоны погляд, занадта шумна сябе паводзілі. Пацярпелі двое непаўнагадовых, паведамілі ў прэс-службе Міністэрства ўнутраных справаў. Между компанией молодежи и 63-летним местным жителем произошел конфликт, который начался на улице и продолжился в торговом объекте, где мужчина достал нож и угрожал молодым людям. 2 парням удалось сбить его с ног и вырвать нож из руки. Они пытались его задержать, однако мужчина сбежал с места происшествия. В результате небольшие порезы получили юноша и девушка. Відавочцы паведамілі пра інцыдэнт супрацоўнікам ДАІ, што дзяжурылі непадалёк. Тым удалося аператыўна знайсці і затрымаць мужчыну. Ён быў моцна п'яны, 2,5 праміля алкаголю ў крыві. Супраць мужчыны распачалі крымінальную справу. Мінулая зіма з моцнымі маразамі справакавала шэраг аварыяў на цепласетках, калі людзі ў кватэрах вымушана засталіся без ацяплення і без вады. Ці чакаць найбліжэйшым часам замены сетак цепла- і водазабеспячэння? У эфіры дзяржаўнага тэлеканалу СТВ адказаў міністр ЖКГ Геннадзь Трубіла. 10 лет назад мы начали замены тепловых сетей с истекшим сроком эксплуатации, заменяли на предизолированную трубу. В первую очередь снижали потери, и второе – это снижается аварийность. Я хочу сказать, что многие малые населенные пункты в нашей стране уже полностью трубопроводы отопления заменены на предизолированную трубу 100%. Адказаў чыноўнік і на скаргі беларусаў, што да цепластратаў. Паводле Трубілы за 15 гадоў гэты паказнік знізіўся з больш як 20% да 8%. Для камунальнікаў усталяваныя строгія ліміты. Усё, што страчана звыш нормы, прадпрыемствы пакрываюць са сваёй кішэні. Гэта, падкрэсліў міністр, стымулюе ЖКГ хутчэй мяняць трубаправоды і працаваць на эфектыўнасць. Палітзняволены санкцыі драбяза для заключэння вялікай угоды ЗША, заявіў Лукашенка ў інтэрв'ю расійскаму прапагандысцкаму каналу Russia Today. Пры гэтым ён адзначыў, што паміж Менскам і Вашынгтонам значна больш пытанняў, якія трэба ўрэгуляваць. Якія гэта могуць быць пытанні? У эфіры нядзельнай студыі Белсат патлумачыў Рыгор Ніжнікаў з Фінскага інстытуту міжнародных стасункаў. Ён зараз прапановвае, гэта, вядома, новую архітэктуру бяспекі ў рэгіёне. То бок вось тое, што яны будзе, вось як Масква ў 21 годзе казала, што не хацеце, каб мы уварваліся в Украіну, то вось наши тэзісы. То і Лукашенко будзе зараз таксама казаць, што вось трэба мне новая архітэктура бяспекі, вось каб вы і мяне, і Маскву там далі нейкія гаранты. Ну, я думаю, вось менавіта пра гэта ён і будзе казаць. Новы Орбан у Еўропе. На пазачарговых парламенцкіх выбарах у Балгарыі перамогу атрымлівае кааліцыя «Прагрэсіўная Балгарыя» пад кіраўніцтвам былога прэзідэнта краіны Румена Радзева. Згодна з папярэднім падлікам амаль 90% бюлетэняў, ім дасталася каля 45% галасоў выбарнікаў. Гэтага, аднак, недастаткова, каб самастойна сфармаваць новы ўрад.
Радыў ужо заявіў журналістам, што гатовы да кааліцыі з дэмакратычна-рэфармісцкім блокам, працягваем перамены і дэмакратычная Балгарыя. Самога 62гадовага Радыва шмат якія аналітыкі называюць прарасейскім палітыкам. Ён выступаў супраць некаторых санкцыяў у дачыненні краіны-агрэсаркі і прапановаў Украіне аддаць частку тэрыторыі. На будучню, зазначыў Радыў, ён не мае намеру блакаваць дапамогу ўкраіне і працягне праеўрапейскі курс Балгарыі. Аднак выступіў за змены ў ЕЗ і аднаўленне прагматычнага дыялогу з Расіяй. Пазачарговыя парламенцкія выбары ў Балгарыі сталіся 8-мі за апошнія 5 гадоў. Украінскае войска ўначы зноў ударыла па нафтавай прамысловасці Расіі. Беспілотнікі атакавалі нафтаперапрацоўчы завод і порт у Туапсе Краснодарскага краю. Пачаўся моцны пажар. Гэта другі удар па Туапсе цягам тыдня. Пасля першага 16 красавіка НПЗ палаў некалькі дзён. Расійскія Z-блогеры звязваюць усё большую эфектыўнасць украінскіх удараў з вычарпаннем запасаў зенітных ракетаў для комплексаў «Панцыр». Паводле прэзідэнта Украіны Владзіміра Зяленскага, толькі за сакавік атакі на нафтавую інфраструктуру Расіі прыцягнулі страты на 2 мільярды 300 мільёнаў долараў. Пасля ідэі правесці ў Белавежскай пушчы тэхна-рэйв, што выклікала неадназначную рэакцыю грамадства, улады рэгіёну прапанавалі альтэрнатыву. Пра планы зладзіць трохдзённы «Зубр-фэст» у эфіры СТВ апавёў галоўны архітэктар Берасцейшчыны Мікалай Уласюк. Штопраўда, прапанаваны чыноўнікам фармат хутчэй нагадвае турыстычны злёт, арганізаваны ідэолагамі. Плануецца правесці спартовыя спаборніцтвы, мастацкія пленэры, навуковыя выступы і кірмаш сувеніраў. На думку Уласюка, такі фармат можа прыцягнуць міжнародную увагу ды папулярызаваць экалагічна адказны і здаровы лад жыцця ды сямейныя каштоўнасці. Музычны тэхна-рэйв з гуртом «Паліс ін Парыз» у якасці гэдлайнераў на тэрыторыі Белавежскай пушчы быў запланаваны на 18 красавіка. Ідея выклікала спрэчкі ў соцсетках, ці не нашкодзіць гучная музыка жыхарам запаведніку, асабліва птушкам у перыяд гнездавання. У выніку арганізатары перанеслі імпрэзу на жнівень, а пляцоўку для выступаў усталююць максімальна далёка ад запаведнай зоны, на паркоўцы перад нацыянальным паркам. У Беларусі могуць цалкам забараніць вытворчасць пластыкавых кветак. З такой ініцыятывай выступіла Міністэрства прыроды, піша Белта. Галоўная праблема ў тым, што гэты від адкідаў немагчыма перапрацаваць. Штучныя букеты дзесяцігоддзямі забруджваюць глебу і грунтовыя воды. Магчымую забарону плануюць замацаваць у новым экалагічным кодексе. Спецыялісты заклікаюць беларусаў адмовіцца ад штучных кампазіцыяў ужо цяпер, асабліва напярэдадні радаўніцы. У якасці экалагічнай альтэрнатывы прапануюць высаджваць на могілках жывыя шматгадовыя расліны, іглічныя дрэвы альбо газонную траву. Беларусам варта дастаць цёплыя рэчы. Спакойнае надвор'е хутка скончыцца. Сіноптыкі папярэджваюць пра набліжэнне серыі так званых нерэальных цыклонаў з паўночнага ледавітага акіяну. Ужо ў чацвер, 23 красавіка, атмасферныя віхры прынесуць у краіну значнае пахаладанне, штармовы вецер і нават мокры снег, піша тэлеграм-канал «Метеовайб». Сапраўдная арктычная скрыня Пандоры адчыніцца бліжэй да выходных. Тэмпература паветра ў дзень не перавысіць 10 градусаў цяпла, а начамі на дарогах магчымая галалёдзіца. Акрамя дажджоў чакаецца крупка і нават часовае ўтварэнне снежнага покрыва. Паводле папярэдніх прагнозаў, халодная анамалія затрымаецца ў Беларусі да пачатку траўня. Аб развіцці падзеяў распавядуць мае калегі ў вечаровых эфірах «Аб'ектыву» і студыі «Белсат» о 19 гадзіне па Менску. Заклікаю ставіць лайкі і пакідаць каментары пад гэтым выданнем у Ютубе. Яны дапамагаюць нам пашыраць праўдзівую інфармацыю. Аднак дбайце пра ўласную лічбавую бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з «Белсатам».